Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І зараз найперш скіруем наш погляд і будзем аналізаваць тое, што адбываецца ў Кітаі, таму што менавіта туды яшчэ учора скіраваўся прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. А абмяркоўваць мы ўсё гэта будзем з адмысловым чалавекам, нашым рэгулярным экспертам, амерыканістам, што ў дадзеным выпадку лёсавызначальная для гэтага эфіра, дарадца агентства еўразатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пяньковскі. Добрый день, Антон. Вітаю, спадар Зміцер, вітаю паважаных слухачоў, гледачоў. Антон, давайте пачнем такого с агульнага. Зараз усе абмяркоўваюць, усе СМИ, сусветныя СМИ пишуць пра візіт Трампа у Кітай, усе погляды скіраваныя туды. Это сапраўды такое важная падзея, што на фоне гэтага візіта просто адыходзяць на другі, а то і на сёмы план усё астатняе, што адбываецца ў свеце. У пэўным сэнсе гэта так, гэта сапраўды так. Бо мы мусім трошачку зазірнуць у мінулае, прабачце, тут без гэтага не абысціся. Гандлёвыя войны з Кітаем, тарыфныя войны з Кітаем, гэта зусім не навіна. Гэта тое, што працягваецца ўжо не першае дзесяцігоддзе, але ж падчас і першай кадэнцыі Дональда Трампа і зараз гэта пытанне моцна абвастраецца. І калі мы глядзім увогуле на Злучаныя Штаты, на тыя афіцыйныя паперы, якія выпускае ўрад Дональда Трампа, там літаральна напісана, што галоўнай пагрозай, галоўным супернікам Злучаных Штатаў бягучая адміністрацыя разумее Кітай. То бок усе гэтыя еўрапейскія справы, Расія, все астатняе гэта нейкае другаснае. Галоўнае гэта тэхналагічнае супрацьстаянне з Кітаем, які сапраўды за апошнія дзесяцігоддзі вельмі значна адбудаваў сваю індустрыю і паставіў пад залежнасць у пэўным сэнсе і амерыканскі рынок, і значную частку нават еўрапейскага. То бок залежнасць ад вось гэтых выкапняў, за якія Дональд Трамп гандлюецца то з адной краінай, то з іншай, тое вырабніцтва, які трымае Злучаныя Штаты, трымаюць Злучаныя Штаты на тэрыторыі Кітая, тут мы можам згадаць ты ж Apple, кожная другая Tesla вырабляецца таксама ў Кітаі, і гэтак далей, гэтак далей. То бок без кітайскіх вырабніцтваў, без кітайскіх матэрыялаў немагчыма ўявіць сучасную індустрыю, увогуле тое, як пабудаваны зараз свет. Але ж зараз Дональд Трамп паехаў туды дамаўляцца і дээскаляваць тое, што вось адбывалася за апошнія месяцы. Трэба ўзгадаць, што гэты візіт ён узгадняўся і рыхтаваўся вельмі доўга, ён пераносіўся, у тым ліку праз вайну на Блізкім Усходзе, але ж ўсё ж такі ён адбыўся. Дональд Трамп туды павёз вельмі такую прадстаўнічую бізнес-дэлегацыю, каб таксама штосьці прапанаваць Кітаю у абмен на тыя ці іншыя саступкі з боку Кітаю. І увогуле мы можам чакаць пэўных нават маленечкіх зрухаў. Я не лічу, што там будзе нейкая грандыёзная вялікая сделка ўсё на ўсё, як гэта часта кажуць і пра Беларусь, і пра іншыя краіны свету, але ж нейкае большее адбудаванне даверу паміж бакамі і дээскалацыя все ж таки вельмі верагодна, і гэта вельмі пажадана, бо гэта закранае вельмі шмат аспектаў, у тым ліку і ў Еўропе, экспансія Кітая ў Еўропу, падтрымка Кітаем Расіі і расійскай вайны ва Ўкраіне і гэтак далей. Калі гэта не адбудзецца, калі не будзе нейкай дамоўленасці падчас гэтага візіту, мы можам чакаць яшчэ большую эскалацыю такой агрэсіўнай рыторыкі з боку адміністрацыі Дональда Трампа, з боку амерыканскіх заканадаўстваў. Гэтыя тарыфныя войны будуць узмацняцца. Той же Кітай будзе падтрымліваць сваіх проксі, напрыклад, той же Кітай, і гэтак далей. То бок той візіт, які зараз вось адбываецца, сапраўды гэта рэдкая падзея, за якой варта сачыць, якая можа мець сапраўды практычныя вынікі у вельмі глобальным сэнсе.
Антон, і ўсё ж таки я без як кажуть, без негатыву, але гледзячы на тое, як дзейнічае Трамп, як яго пазіцыі, рашэнні там і ўсё астатніе могуць змяняцца не тое, што цягам дня, цягам гадзіны у дадзенай сітуацыі. Ну, Кітай жа ж уважліва сочыць і за ЗША, і за рашэннямі, і за дзеяннямі, і псіхалагічным партрэтам кіруючых асобаў, найперш прэзідэнта. Вот у дадзенай сітуацыі, гледзячы за тым, што адбываецца і як прымаюцца рашэнні ў ЗША пра нейкае давер і сапраўды там что, ну да, вот мы вам верым, мы з вами подписываем, мы тут з вами далей уже змяняем ситуацию. Вот такое магчыма сапраўды? Вельмі добрае пытанне. Ўсё ж таки, калі мы кажам про давер, тут мы не мусім браць рабку, не ведаю, там даверу ў сям'і альбо штосьці такое. Гэта больш у палітыцы наконт прадказальнасці контрагентаў і наколькі яны сапраўды робяць тое самае, што яны кажуць, і гледзячы ў вочы, і калі таго ж контрагента няма ў аўдыторыі. Але ж тут трэба падкрэсліць, што калі б гэты візіт ацэньваўся кітайскім бокам таксама як штосьці, што можа не прывесці да нейкіх вынікаў, ён бы увогуле не адбыўся бы. Як я казаў, ён рыхтаваўся вельмі доўга. Кітай таксама зацікаўлены у пэўных саступках з боку Злучаных Штатаў дасяг да тых жа амерыканскіх тэхналогій. Гэта прычына, чаму Дональд Трамп взяў з сабою дэлегацыю прадстаўнікоў самых буйных амерыканскіх тэхналагічных кампаній. Усё ж таки Кітаю таксама патрэбна спыніць вось гэтую эскалацыю, зразумець, што Дональд Трамп вось не будзе працягваць гэтую тарыфную бойку, і яны могуць дамовіцца на нейкае ўзаемапаразуменне. Адначасова з гэтым трэба падкрэсліць некалькі разоў, што Дональд Трамп у пэўным сэнсе ў адносінах з Кітаем таксама мае рацыю, бо Кітай ўсё ж таки з'яўляецца краінай, якая калі так не наўпрост шкодзіць у нашым рэгіёне, прынамсі альбо на Блізкім Усходзе, альбо дзесьці яшчэ, але выкарыстоўвае цэлую сетку розных проксій. І вось гэтая славутая праграма «Пояс і шлях», якая ў тым ліку славутая праз удзел Беларусі ў ёй, яна закранае натуральна зараз палову свету. Гэта уключае вельмі такую велізарную кітайскую экспансію, якая досыць моцна напружвае Злучаныя Штаты, бо яны разумеюць, што Кітай праз свае проксі, праз гэты тэхналагічную экспансію, ён мае ўжо дасяг літаральна ад нейкай інфраструктуры ў Еўропе, набываюць цалкам нейкія грузавыя парты у той жа Еўропе, валодаюць велізарнай інфраструктуры ўжо ў палове Афрыцы, і гэтак далей. Адначасова з гэтым я не лічу, што кітайскае кіраўніцтва кітайскай камуністычнай партыі тут будзе гатовае гандлявацца вось тут і цяпер, як спрабуе вельмі часта навязаць Дональд Трамп, то бок неяк абапіраючыся, не ведаю, на сваю харызму, вось давайте вось зараз мы вось тут неяк на ўзроўні асабістай эмпатыі пра нешта дамовімся. Ўсё ж таки гэта крышачку не ў модус аперанди увогуле Кітая, нават калі мы не бярем асобу Дональда Трампа як пераможчыка. То бок яны таксама распрацоўвалі гэты візіт досыць доўга, і тое, што яны ўсё ж таки на яго пагадзіліся, тое, што яны прымаюць зараз Дональда Трампа, таксама кажа пра тое, што Кітай сам таксама зацікаўленыя ў тым, каб былі нейкія саступкі з абодвух бакоў. Вось вы некалькі разоў сказалі гэтую фразу пра тарыфныя войны, і мне просто прыгадваецца, як гэтыя тарыфныя войны з прыходам Трампа і з падачы Трампа жа і адбываліся. І мне у гэтым звязку просто як паралелі. Ён уводзіць нейкія там падвышаныя тарыфы супраць краінаў іншых свету.
і тут жа кіраўнікі гэтых краінаў спяшаюцца у Вашингтон, спяшаюцца дамовіцца, неяк вырашыць сітуацыю, на што Трамп становіцца ў позу і такі альбо там піша ў сябе у сваёй соцсетцы: ну вось, прыбеглі, цалуюць мяне ў сраку, і я вот тут вот все такія распальцовачкі ў яго стылі. Што зрабілі кітайцы? Яны просто адвярнуліся і працягвалі рабіць сваю справу. Ты там типа там бегай со своими там тарифами, показывай вот это простыни, там 145% и все такое, а мы робим свою справу. И чем все скончилось? Никто не побег с Китая никуды Трампа целовать, а он взял и снизил это свои тарифные пошлины. Что теперь перешкаджае Китаю дзейнічаць у тым же стылі у дачыненні да ўсіх распальцовак Трампа? Досыць добрае пытанне. І оно было вельмі такое дарэчнае для нас, калі б мы дадалі в эту матэматыку, эканамічную матэматыку яшчэ і краіны Еўропы, краіны Еўразвяза, калі б мы паглядзелі, што перашкаджае краінам Еўропы вось так зарабіць, і тут ужо гэтае ўраўненне становіцца больш складаным. Але ж сітуацыя, мне падаецца, трошачку больш такой комплекснай, і ўсё ж такі Китай таксама у значнай ступені залежыць ад Злучаных Штатаў. Тут мы можам пералічыць толькі некалькі аспектаў, напрыклад, дасяг да амерыканскага рынка наўпрост для кітайскіх кампаній. Усе ведаюць, што амерыканскі рынок, ён з'яўляецца прэміяльным, амерыканцы вельмі шмат пакупаюць усяго, што вырабляецца па ўсім свеце, пачынаючы ад кітайскіх тавараў з нейкіх аліэкспрэсаў, сканчваючы, не ведаю, еўрапейскімі аўтамабілямі і гэтак далей. Але ж адначасова з гэтым Кітай вельмі зацікаўлены ў амерыканскіх тэхналогіях. Тыя ж полуправаднікі і распрацоўкі ў чыпах і штучным інтэлекце, дзе зараз лідзіруюць Злучаныя Штаты, усё ж такі гэта тое, што тое, у чым Злучаныя Штаты зараз аперажаюць Кітай, і Кітай вельмі зацікаўлены, каб Злучаныя Штаты знялі тыя ці іншыя абмежаванні па дасягу да тых ці іншых тэхналогіяў, бо вось гэты індустрыяльны бум Китая, які працягваецца вось апошнія дзесяцігоддзі, ён зараз натуральна тармазіцца вось тымі тарыфамі і тымі абмежаваннямі. Адначасова з гэтым, калі мы возьмем такую больш шырокую геаграфічную рамку, мы можам прыняць да ўвагі яшчэ і канфлікт на Блізкім Усходзе, які, казалася, падаецца, што тычыцца толькі Ізраілю, Ірану і Злучаныя Штаты, але ж, як вядома, больш за траціну нафты, якая накіроўваецца ў Кітай, праходзіць праз той самы Армузскі праліў. І непрадказальнасць гэтага лагістычнага ланцужка, дзе зараз аперуюць амерыканскія вайскоўцы, дзе працягваецца у той ці іншай фазе амерыканская аперацыя, робіць гэты ланцужок такім непрадказальным, магчыма, нават непажаданым. То бок вось гэтай аперацыяй, а таксама зняццём Нікаласа Мадуры на пачатку гэтага года, гэта такі моцныя, я б казаў, удары па Кітаю, бо дасяг да нафты вельмі важны для таго ж Китаю. То бок не толькі гэтымі тарыфамі адзінамі. Але ж пытанне тут яшчэ ідзе вельмі наўпроставае, яно тычыцца знешнеэканамічнага балансу Злучаных Штатаў. То бок зараз вядома, што Кітай прадае вельмі шмат тавараў у Злучаныя Штаты, нават праз тарыфы, нават праз абмежаванне, але ж амерыканскія кампаніі самі наўпрост вельмі абмежаваны ў дасягу да кітайскага рынку. Бо кітайская кампартыя за апошнія дзесяцігоддзі зноў зрабіла Кітай такім вельмі аўтаномным з тэхналагічнага боку. І у тым ліку
амерыканскім кампаніям, нават не кажучы пра еўрапейскую, вельмі складана трапіць на кітайскі рынок, бо літаральна яны зрабілі ўсё сваё. І дзеля гэтага выхаду на кітайскі рынок у тым ліку і былі прыцягнутыя вось да гэтай дэлегацыі кіраўнікі альбо вышэйшыя прадстаўнікі амерыканскіх тэхналагічных кампаній. То бок выравненне такое вельмі простае аказалася у сусветнай эканоміцы пытанне выравнівання гандлёва-эканамічнага балансу зараз з'яўляецца вельмі крытычным пытаннем для стасункаў Злучаных Штатаў і Кітая, нават не кажучы пра ўсе астатнія пытанні, калі мы не бярам яшчэ рамку з Расіяй, калі мы не кажам пра прэкурсары фентанолу і іншых таких шкодных рэчываў, які прэкурсары вырабляюцца ў Кітаі і па заяўленнях амерыканскай адміністрацыі потым экспартуюцца наркакартэлям, і зараз у Злучаных Штатах адбываецца вось гэтая жудасная сітуацыя з наркотыкамі і гэтак далей. То бок у абодвух бакоў накапілася вельмі шмат невырашаных пытанняў, якія, магчыма, зараз, калі не вырашыцца, то пачнуцца нават абмяркоўвацца, дыскутавацца і неяк пакрокава вырашацца. Антон, ну мы кажам, і сапраўды, відаць, гэтыя пытанні, можа быць, займаюць значную месцу. Это фінансы, эканоміка, тарыфы, там нейкія тэхналогіі, усё астатняе. Гэта найперш то, што цікавіць Трампа, ну і тых бізнесменаў, якія яго суправаджаюць. Але ўсё ж таки, я так разумею, што пытанні палітычныя, геапалітычныя, яны таксама будуць абмяркоўвацца і ну, патрабуюць нейкай не толькі увагі, але і вырашэння. С аднаго боку, да, тое эканамічнае нафтавае пытанне, якое звязанае з Армузскай пралівай, там і ўсё астатняе, вайной з Іранам. С аднаго боку, ну тут таксама завязана ўсё ж таки эканоміка, бо нафта, ёсць пытанні Тайваня, але калі глядзець шырэй, тому что я чытаў, што можа быць ввогуле как бы будзе такі двухбаковы перадзел свету, умоўна кажучы, такі сфер уплыву і гэтак далей. Маўляў, ну вот сабраліся два сур'ёзныя дзядзькі, ну вот самыя сур'ёзныя, іх аказалось два толькі, і яны тут паміж сабой будуць дзяліць гэты свет. Гэта так ці не? Ці такое магчыма, ці можна пра гэта гаварыць? У пэўнай ступені спрошчвання, безумоўна, тут мы дадаем, ведаеце, нейкі фільтр канспіралагічны, такі драматызуючы, не ведаю, як у нейкіх фільмах альбо серыялах гэта паказваюць, але сапраўды на гэта можна паглядзець сапраўды вось падобным чынам. Бо сапраўды зараз у свеце ёсць две самыя найбуйныя дзяржавы з пункту гледжання і бяспекі, і гандлю, і гэтак далей. Самым велізарным уплывам гэта Злучаныя Штаты і Кітай. Я б не казаў, што у нас ёсць нейкі двухпалярны свет, як гэта было ў часы халоднай вайны, але сапраўды зараз ёсць два галоўных гульца на геапалітычнай дошцы, якія могуць сапраўды акрэсліваць нейкія вось гэтыя чырвоныя рысы і дамаўляцца на нейкія вялікія рэчы, якія потым за сабой цягнуць, каб ураўняць гэты баланс гэтых сделак, нейкія больш маленечкія з іх пункту гледжання дробязі альбо пытанні, якія могуць мець сапраўды вялікі ўплыў. Тут мы можам узгадаць сапраўды, як сказаў Сі Цзіньпінь, што вось чырвонай рысай для Кітая з'яўляецца той же Тайвань, і падаецца, што амерыканская адміністрацыя бягучая разумее гэтую чырвоную рысу і досыць асцярожна сябе паводзіць адносна сітуацыі ў Тайвані. Тут мы можам узгадаць той же Іран. Ні для каго не секрэт, што Кітай і Расія з'яўляюцца галоўнымі донармі, чаму іранскі рэжым досыць дагэтуль існуе,
і падтрымка альбо абмежаванне падтрымкі іранскага рэжыму таксама можа ўздымацца. Тут можа ўздымацца тое ж пытанне падтрымкі Расіі, але ж яно зноў-такі звязана з нафтай, бо мы бачым, як Кітай падвысіў набыццё расійскай нафты, калі яны ўбачылі, што армузская протока зараз становіцца непрадказальнай і небяспечнай, і таксама мы зноў-такі ўзгадываем венесуэльскія падзеі. То бок вельмі шмат якіх пытанняў будуць ісці, падаецца, другаснымі, альбо, не ведаю, на трэцім, на чацвёртым месцы, але ж яны будуць часткай велізарных перамоваў таго, як Дональд Трамп, яго каманда бачаць, разумеюць інтарэсы Злучаных Штатаў і як за гэта будзе гандлявацца кітайская камуністычная партыя. Я тут паціху падводзіў гэта да іншай такой тэмы, калі тут дапусціць усё ж таки, вот як вы кажаце, спрошчана і канспіралагічна тое, што там два большие дзядзькі дамаўляюцца, як яны тут будуць што дзяліць і хто кім будзе кіраваць, а Расіі месца тут застаецца у гэтай распрацовачцы? Наколькі я чытаў, наколькі я чуў, Расіі на гэтым мерапрыемстве няма. На гэтых перамовах Расія не будзе, яна нікім не прадстаўлена. Я лічу, што там ёсць толькі два гульцы. Расія ўсё ж такі не з'яўляецца нейкім, не ведаю, маніпулятарам Китая, альбо Китай не раецца па настолькі важных, настолькі стратэгічных пытаннях з Пуціным. Безумоўна, расійская оптыка будзе ўлічвацца як Кітаем, так і Злучанымі Штатамі Амерыкі. Мы ведаем па ўскосных дадзеных, што таксама рыхтуецца хутка візіт Владзіміра Пуціна ў Кітай, і тут мы можам пабачыць, наколькі будуць і ці будуць яны публічнымі нейкія саступкі Кітая адносна іх падтрымкі Расіі, то бок ці яны сапраўды могуць неяк скараціць падтрымку Расіі, аб чым мы ўжо даведаемся, не ведаю, там праз месяцы, калі ў нас будуць нейкія квантытатыўныя дадзеныя для аналізу, наколькі кітайская прамысловасць падтрымлівае расейцаў і гэтак далей. Альбо калі будзе гэта неяк узгадана у такім агульным камунюке пасля гэтага візіту, то бок гэта вельмі важнае пытанне, і нават там па адсутнасці ўзгадывання і гэтак далей мы можам убачыць, ці это ўвогуле абмяркоўвалася, ці пайшлі бакі на нейкія саступкі адзін аднаму наконт Расіі, увогуле ці ўлічваліся там яе гэтыя амбіцыі і магчымае, не ведаю, супрацоўніцтва адной краіны і у тым ліку і Злучаных Штатаў, бо мы чулі ад самого Дональда Трампа, што ён чакае, што пасля сканчэння вайны у Расіі і Злучаных Штатаў будуць добрыя гандлёва-эканамічныя стасункі і гэтак далей. Вось таму, безумоўна, расійскі фактар тут можа быць адным з тых, які будуць улічвацца падчас перамоваў. Але ж я лічу, што свайго слова падчас гэтых перамоваў у Расіі, як і у амаль што ўсіх астатніх краінаў свету, не будзе. Ну вось так, да. Тым не менш, як вот вы адзначылі слушна, сапраўды візіт Пуціна у Кітай рыхтуецца, хутчэй за ўсё будзе. Трамп таксама, не ведаю, у якасці нейкае там суцяшэння, што ли, Пуціну сказаў пра тое, што цягам гэтага года ён разлічвае наведаць Расію, і ў гэтай сітуацыі А Лукашенко як пачуваецца? То бок і у Пекін яго ўжо больш нешта не клічаць апошнім часам, і Трамп не абяцае у Расію ляцець праз Мінск. Ну і как-то і Лукашенку самого не чутно, што вот там рыхтуецца і хутка здзейсніцца яго паездка ў ЗША. То бок як мы бачым ва ўсёй гэтай вось падзеях, зменах ролю месца Беларусі? Вельмі добрае пытанне, спадар Зміцер, але дазвольце мне яшчэ пару слоў сказаць не пра Беларусь, але пра яе суседку Літву. Тут можам мы
таксама узгадаць і апярэдзіў мяне, апярэдзіў. Ну ладно, давайте. Да, читаю думкі, дзякую. Тут падаецца, сёння прыйшла навіна ад міністра замежных спраў Літвы, які узгадаў падчас закрытай сустрэчы з літоўскімі ўрадоўцамі аб тым, што вось да апошняга часу ён казаў, што няма ціску з боку Злучаных Штатаў наконт экспорту беларускага калію. Але вось зараз штосьці ўжо падаецца, што ёсць нейкія прыкметы ціску і што Злучаныя Штаты вось неяк больш настойліва кажуць пра экспорт беларускага калію, як мы разумеем, праз літоўскую тэрыторыю. Антон, я выбачаюся, я просто працытую дакладна, гэта прагучала так. На сёння магу сказаць, што ціск з'яўляецца. То бок не тое, што вот ён быў, а Будрыс пра гэта не казаў, там і астатнія кіраўнікі, а што ён вот нібыта з'яўляецца, пачаў з'яўляцца цяпер. І вот это, мне падаецца, важны момант для пытання, чаму менавіта цяпер? Ну так, сапраўды. Вось, то бок яго не было, ён яшчэ не з'явіўся, але ён з'яўляецца. То бок ёсць нейкі працэс. Вельмі цікава было б даведвацца, як выглядае гэты працэс, але я мяркую, мы хутка даведаемся. І таксама можам узгадаць тую ж пазіцыю літоўскіх урадоўцаў наконт таго ж Тайваня і адкрыцця прадстаўніцтва Тайваня ў гэтай краіне, і як пасля некалькіх год ўсё ж такі частка літоўскіх урадоўцаў пачала казаць, што трошачку патрапіліся, і вось уступаць у гэтую бойку з Кітаем было занадта рана і, магчыма, не прадугледзелі ўсе рызыкі. То бок вось на прыкладзе суседкай Беларусі мы можам убачыць, як, казалось бы, дзе Злучаныя Штаты, дзе Кітай, дзе Літва, вось, але ж такі наўпроставы інтарэс, вельмі прагматычны тут на Літву ёсць і з боку Кітаю, і з боку Злучаных Штатаў. Але ж вяртаючыся до Лукашэнкі, я мяркую, што мы і не мусім бачыць нейкіх такіх наўпроставых прыкмет падрыхтоўкі яго візіта ў Злучаныя Штаты, бо гэта дакладна не тое, што будзе ісці публічна. Нават візіты амерыканскага чынавенства ў Беларусь сталі, ведаеце, беларуская аўдыторыя неяк прызвычаілася да таго, што спадар Коул прыязджае ў Мінск, і пасля яго візітаў альбо падчас яго візітаў у амерыканскай дэлегацыі атрымліваецца дамагчыся вызвалення пэўнай колькасці палітвязняў, але ж усё ж такі тут трэба нагадаць, што гэты працэс існуе літаральна 1 год. І гэта нейкая адносна навіна ў гэтым працэсе. То бок гэта не штосьці, што прадугледжана там логікай таго, як адбудоўваліся двухбаковыя стасункі паміж краінамі. Гэта ўсё ж такі значнае дасягненне амерыканскай адміністрацыі, імпульс з іх боку і досыць высокае дасягненне. І у тым ліку тое, што самыя першыя візіты спадара Коула і амерыканскай дэлегацыі не тое, што ніяк не анансаваліся, аб іх паведамлялася толькі калі гэтыя самыя дэлегацыі ўжо з'язджалі з тэрыторыі Беларусі. Яны былі ўпэўненыя у тым, што все, візіт скончыўся без нейкіх непрадугледжаных момантаў, там не было ніякіх праблемаў, і толькі калі яны ўжо выязджалі пасля ўсіх сустрэч з тэрыторыі Беларусі, паведамлялася аб гэтым візіце. То бок я не лічу, што з меркаваным візітам Александра Лукашэнкі ў Злучаныя Штаты будзе нейкая іншая логіка. Усё ж такі вось літаральна гэта першы раз, калі мы ведаем пра спадара Коула за 2-3 тыдні, што ён так абвесціў, што ён паедзе ў Беларусь. То бок гэта досыць праблематычны, досыць складаны кулуарны працэс. І я мяркую, што сам амерыканскі бок зацікаўлены, каб трымаць яго так задачыненымі дзвярыма, вельмі асцярожна, бо ўсё ж такі тут ёсць, ведаеце, пэўны такі прагматычны амерыканскі інтарэс. Яны зацікаўлены як у вызваленні беларускіх палітвязняў, так і ў вырашэнні цэлага шэрага
геапалітычных вопросаў, уключаючы экспорт беларускага калію, аб чым нам сёння наўпрост сказаў міністр замежных спраў Літвы. І зараз я не лічу, што Злучаныя Штаты самі зацікаўлены, каб рабіць все элементы гэтай складанай дыпламатычнай гульні адкрытымі для шырокага грамадства. Тым не менш, я да вас, як да ўсё ж таки чалавека дасведчанага у дыпламатыцы і ў дыпламатычнай гульні, глядзіце, давайте збяром пазл як мінімум з 3 вядомых нам і таких даволі гучных фактаў. С аднаго боку, узгаданы вами ужо анансаваны, чаго раней не рабілася, візіт Джона Коула ў Беларусь. З другога боку, мы ведаем, што вось буквально бліжэйшымі днямі у Беларусь прыедзе прапаведнік і духоўны дарадца Трампа, а таксама сябра таго ж самага Коула, так, як ён правильно называется, Фрэнклін Грэм. Другі факт, вот здавалася б, той чалавек, які збірае там стадыёны, і Мінск-арэну будзе збіраць зараз таксама. З трэцяга боку, вось сённяшняя навіна пра з'яўленне ціску на Літву наконт беларускіх калійкі беларускай. Калі звесці гэта вот усё, то што адбываецца? Якія працэсы ідуць? Ідзе досыць інтэнсіўны мэтанакіраваны працэс пашырэння кантактаў і пашырэння рамкі размоваў з бягучымі ўладамі Беларусі, з рэжымам Александра Лукашэнкі. Мы бачылі, што за гэты год амерыканскія ўрадоўцы неяк упэўніліся у тым, што можна рабіць гэтыя візіты. Александр Лукашенко сапраўды можа ісці на нейкія саступкі. Іншыя краіны рэгіёна таксама зацікаўлены у, скажем так, нейкіх контактах альбо нейкіх таких кропкавых момантах з боку Беларусі, але ж яны наўпрост не могуць камунікаваць з рэжымом Лукашэнкі. Тут мы можем казаць про тую ж Польшу, про вызваленне Анджэя Пачобута, про міграцыйны крызіс на межах Польшы. Кажучы про Літву, тут значна больш складана, бо у нас вельмі няшмат таких ускосных дадзеных з літоўскага боку, але ж я мяркую, што у нас хутка з'явіцца трошачку больш інфармацыі, што гаспадар міністр тут меў на ўвазе і як выглядае гэты ціск. То бок гэта, наколькі, якую лексіку выкарыстоўваюць амерыканцы, якія аргументы выкарыстоўваюць амерыканскі бок, якія, не ведаю, плюшкі яны могуць прапановаць, не ведаю, ці размяшчэнне нейкіх дадатковых амерыканскіх вайскоўцаў на тэрыторыі Літвы. Мы ведаем, наколькі краіны Балтыі зараз уразлівыя з пункту гледжання бяспекі і гэтак далей. Але ж вы працягнулі ўвагу да вельмі цікавай падзеі, і мне падаецца вельмі важнай з пункту гледжання таго, як працуе сучасная амерыканская дыпламатыя, бо літаральна гэта не супадзенне, што вось гэты славуты амерыканскі пастар, прабачце, з велізарным уплывам на амерыканскі палітыкум увогуле, гэта чалавек вельмі вядомы з адбудаванай рэпутацыяй. Трэба узгадаць, што яго бацька таксама прапаведнік быў такім неафіцыйным дарадцам ці то 4, ці то 5 амерыканскіх прэзідэнтаў. То бок гэта літаральна не трэба казаць, што гэта нейкі шэры кардынал амерыканскай палітыкі, але ж гэта вельмі уплывовы амерыканскі дзеяч. Адначасова з візітам Джона Коула прыязджае ў Беларусь. Я лічу, што гэта магло быць адным з пунктаў, якія абмяркоўваліся падчас папярэдніх візітаў. Я лічу, што гэта магло адбывацца яшчэ мінулай восенню, калі таксама ў верасні адбываліся візіты, бо падобныя вось падзеі яны мусяць доўга ўзгадняцца, мусяць доўга рыхтавацца. Але ж
тут мы бачым такую досыць ведаеце тонкую і філігранную нават казаць дыпламатычную гульню з боку Злучаных Штатаў, бо яны якія саступкі мы ад вас хацім, прыміце калі ласка вось гэтага выступоўцу, ён вядомы пастар, ён прапагандуе літаральна мір ва ўсім свеце, яго вельмі паважаюць, ён займаецца дабрачыннасцю і так далей. Вось паглядзіце, он таксама сябруе з Дональдам Трампам і так далей. Можа быть, таксама з ім захадзіце сустрэцца. Вось, але ж гэта пашырае рамку пасля падобных падзеяў, пасля падобных, не ведаю, як это назваць, сустрэч з беларускімі вернікамі, з настолькі ўплывовай амерыканскай персонай, наколькі лёгка выканаўцам беларускіх рэпрэсіяў, наколькі лёгка беларускаму рэжыму будзе праследаваць гэтых вернікаў, а можа у іх візітачка яшчэ застанецца таго ж Коула альбо яго сябра і гэтак далей. Гэта вельмі тонкая дыпламатычная гульня, і я лічу, што вось гэты візіт, гэтая падзея, калі яна адбудзецца, я вельмі спадзяюся, што яна адбудзецца, яна трошачку так расширыць вакенца Авертона, трошачку пашырыць рамку і дасць больш магчымасцяў для нейкіх пазітыўных зменаў на тэрыторыі Беларусі. Ну да, адметна, вот я не узгадаў гэты факт, маю дачыненне, не мае, але гэта датычна вось гэтай сітуацыі Літвы, выказванне з аднаго з боку сённяшняя міністра замежных спраў Літвы, але папярэдняя інфармацыя, колькі там пару дзён таму, пра тое, што быў затрыманы і асуджаны літовец, якога абвінавачваюць у шпіянажы на тэрыторыі Беларусі. Здавалася б, але вот можа таксама кладзецца нейкім чынам у гэтую ж таксама скарбоначку гэтых вот фактаў, якія мы збіраем. Але все ж таки, якая от пашырэнне, вось вы кажаце, там контактаў, там адносінаў, мэта, якая канчатковая мэта і як на гэтую мэту, я ж думаю, іх таксама аналізуюць, у Крамлі адрэагуюць? Вельмі добрае пытанне, вельмі такое шырокае. Перш за ўсё трэба паглядзець на ту ідэалагічную, ту тэарэтычную нават рамку, якой прытрымліваюцца бягучая амерыканская адміністрацыя. Гэта палітычны рэалізм, гэта Амерыка перадусім, і калі штосьці можа даць нейкія бонусы для амерыканскай эканомікі, для амерыканскага грамадства, гэтага трэба дамагацца і дзейнічаць досыць праактыўна. Можна вельмі доўга абмяркоўваць, наколькі гэтая неарэалістычная рамка можа прывесці нас літаральна да таго падзелу свету на зоны ўплыву, які мы з вами абмяркоўвалі ў першай частцы эфіра паміж Злучанымі Штатамі і Кітаем, але калі мы спусцімся на некалькі крокаў уніз, у больш такі тактычны ўзровень, які тычыцца Беларусі, гэта пашырэнне кантактаў з рэжымам Александра Лукашэнкі, каб забяспечыць і гандаль, які будзе ў інтарэсах Злучаных Штатаў. Амерыка зацікаўлена ў беларускім калій не дзеля таго, каб Лукашенко мог яго партаваць, а дзеля таго, каб амерыканцы маглі яго набываць. То бок яны улічваюць свае інтарэсы перш за ўсё, а не дзеля таго, каб, не ведаю, узбагаціць Александра Лукашенко. Гэта пытанне бяспекі ў усходнееўрапейскім рэгіёне, бо адсутнасць кантактаў, адсутнасць магчымасцяў наўпрост камунікаваць з рэжымам Александра Лукашэнкі, яго вайскоўцамі і гэтак далей, робіць гэтага гульца, пусть досыць маленькага ў еўрапейскай бяспекі, досыць непрадказальным. Тут трэба ўзгадаць самы пачатак вайны Расіі ва Ўкраіне, нават тыдні перад варваннем Расіі ва Ўкраіну, калі амерыканскае вайсковае кіраўніцтва тэлефанавала Хрэніну і так наўпрост казала: не ввязывайтесь у гэта, вось публічна вядома.
пра тэлефонныя размовы тагачаснага амерыканскага кіраўніцтва, якая, маючы наўпроставы контакт з беларускім вайсковым кіраўніцтвам, зноў-такі магло неяк ускосна, пусть нават абмежавана, уплываць на тыя ці іншыя дзеянні беларускага рэжыма. Хто ведае, калі б тады тагачасная амерыканская адміністрацыя не ўжывала б вось гэты пры ўсёй павазе абмежаваны ціск, магчыма, нават і беларускія войскі зараз былі бы ў Украіне. Ніхто гэтага не ведае. Але ж магчымасць такого напростого контакту патрэбная. Патрэбная абмен выведкавай інфармацыі і гэтак далей. То бок ізаляцыя зараз амерыканцы ўбачылі яе як шкодны інструмент, які не дапамагае вырашэнню праблем з той рамкі, якую яны бачаць. Ну, а вяртаючыся да Крамля, зараз, калі у Дональда Трампа атрымаецца аб чымсьці дамовіцца з кіраўніком камуністычнай партыі Китая, калі Дональд Трамп будзе паспяховай у сваёй аперацыі ў Іране, калі, напрыклад, канспіролагі зноў-такі ўзгадваюць тую ж Кубу і магчымыя новыя аперацыі Злучаных Штатаў і нейкія палітычныя змены на Кубе. Будзе заставацца ўсё менш і менш магчымасцяў у Расіі, ўсё менш партнёраў, усё менш сябраў, і гэта будзе абмяжоўваць магчымасці Расіі весці тую палітыку, якая яна вядзе. Гэта будзе для іх не зусім не сакрэтам, і гэта якраз такі можа абмежаванне іх рэсурсаў, абмежаванне іх базы, тое, што іх бліжэйшыя сябры ідуць на такі наўпроставы контакт з іх супернікамі, калі мы кажам пра Александра Лукашенка наўпрост. Гэта можа трошачку атрызвіць нарэшце расійскае кіраўніцтва і прымусіць да спынення гэтай вайны. Ну і на завяршэнне, вы вось адзначылі змену у падыходах у тым сэнсе, што раней усе візіты Коула былі так трымаліся ў сакрэце, зараз іх анансавалі загадзя. Раней нам мы чулі такія выказванні на адрас прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў: нічога не кажыце пра гэтыя перамовы, не лезьце са сваімі парадамі, не каментуйце, нічога там не рабіце, каб, не дай Бог, гэтыя перамовы не сарваліся. Ляпне што-небудзь там Латушка, Ціхановская ці яшчэ хто-небудзь датычна гэтых перамоваў, Лукашенко пакрыўдзіцца, скасуе ўсё, і людзі застануцца сядзець у турме. Ну і в прынцыпе Коул дзесьці ускосна пацвярджаў нежаданне сваё неяк афішаваць любыя контакты с дэмсіламі. Яго словы про тое, што я там ні з кім не контактую, толькі вот с Мінскам, с рэжымам і гэтак далей. Гэта пацверджваць зараз. Вось мы ведаем про будучы блізкі ўжо візіт, калі спадзяюся, што адбудзецца, і тут жа ён сам піша першы про тэлефонную размову з Ціхановскай, прычым з такім каментаром, што ў нас атрымалася вельмі добрая размова. Што змянілася? На жаль, я мушу канстатаваць, што нічога не змянілася. Бо так, сапраўды, Джон Коул трымае контакт з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Гэта было не сакрэт ні для беларускага грамадства ў выгнанні, ні для рэжыму Александра Лукашэнкі, але ж сапраўды гэта не выносілася ў рамку вызвалення палітвязняў і нейкіх перамоў з рэжыму Лукашэнкі, як частка актараў спрабавала сябе включыць у гэтыя перамовы як актара гэтых перамоў. Тут можна, не ведаю, узгадаць вельмі шмат каго, пачынаючы з офіса Святланы Ціхановскай да Валерыя Вільямовича Цапкала, якога, можна так казаць, Джон Коул трошечку астудзіў у Твиттері некалькі месяцаў таму. Але ж зараз мы зноў-такі ўбачылі, што публічнае пацверджанне контактаў спадара Коула і яго каманды з офісам Святланы Ціхановскай, што не было сакрэтам ні для каго. Пра гэта казаў у мінулым верасні спадар Келах і гэтак далей.
То бок гэта зусім не навіна. Мы зноў-такі ўбачылі у той публікацыі спадара Коўла і ў паведамленні ад офіса Светланы Ціхановскай літаральна адно і тое ж аб тым, што беларускія дэмакратычныя сілы не ўключаюць себя у гэтых паведамленнях як нейкага актара перамоў, за якімі радзяцца амерыканскія перамоўшчыкі і нейкі ўплыў тых ці іншых беларускіх дэмакратычных актараў на амерыканскіх перамоўшчыкаў. Наколькі я зразумеў, Светлана Ціхановская падзякавала вось тым амерыканскім, выключна і толькі амерыканскім намаганням у іх дыпламатычным працэсе, які прыводзіць да вызвалення беларусаў з турмаў. І мы бачым, наколькі гэты працэс адбудаваўся, наколькі ён зараз ужо наколькі амерыканцы ўжо упэўнены ў гэтым працэсе, што яны дазваляюць сабе анансаваць гэтыя візіты, чаго, падкрэслю, за апошні год не было. Вось так. Як сказаў бы спадар Антон, квантытатыўныя дадзеныя не дазваляюць нам сказаць, што нешта ў дачыненнях з дэмсіламі і прадстаўнікамі, там прынамсі перамоўнай групы ці адміністрацыі Трампа змянілася. Будзем спадзявацца, зменіцца, ці прынамсі, што поспех далейшы дзеянняў Коўла будзе. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў амерыканіст і дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пянькоўскі. Дзякуй вялікі, Антон. Подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, каб не пропускаць наши эфиры. Слухайте, глядзіце. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.